Bo tak uzlubił этот свет Pan Bог, что дал Сына одинародного, как кожний, хто в Його буде вірить, не згинув, але мав життя в веках. Життя, как мав вечное, життя, как мав вечное, життя, как мав вечное, життя, как мав вечное. Бо так узлюбил этот свет Пан Бог, что дал Сына одинародного, как кожний, хто в Його буде вірить, не згинув, але мав життя в веках. Життя, как мав вечное, життя, как мав вечное, життя, как мав вечное, життя, как мав вечное. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Panie, ja spodziewał się na Twoją miłosierność, uzradowało się serce moje o zbawleniu Twoim. Śpiewać budu Panu za dobro, jakie On mnie uczynił. I braty i siostry, słowem ten telefon rozpoczynamy dzisiejszą świętą mszę czwartego zwyczajnego tygodnia. Z oblym czynem witaję wszystkich батьков, dzieci, które w tym chodzie rychtują do pierwszej świętej komunii. Эту świętą mszę ja chwieruję intencje Waszych dzieci, intencje Waszych семей, как Бог одарвал потребными ласками своим благословением. Другий святар ахвярує эту святую мшу интенции святой памяти Нины Кутко, первую годовину после ее смерти. Третий святар молится за святой памяти Дануту Подберевскую, 9-й месяц после ее смерти. И четвертый святар молится за померлых Владимира Подгайского, 17-ю годовину после смерти, и за святой памяти Тадеуша Подгайского, просячи для померлых радости вечного життя в Владарстве Небесным. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как помогли годно скласть эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, как словом и чином выконывали то, что Тебе досподобы, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читание книги мудрости Сираха. Не ускладай надеи на свое богатие и не кажи, гэтага мне дастаткова. Не спадзявайся на жыццё сваё і сілу, каб не хадзіць за жаданнямі свайго сэрца. І не кажы, хто мае нада мною уладу, бо Пан, напэўна, цябе пакарае. Не кажы, я зграшыў
і што мне стала, бо Пан доўгацярплівы. Не злоўжывай прабачэннем, каб дадаваць грэх да граху. І не кажы, вялікая літасць яго. Ён даруе мне мноства маіх грахоў, бо яго і міласэрнасць, і абурэнне. І на грэшнікаў сыдзе гнеў ягоны. Не маруць навярнуцца да Пана і не адкладаць з дня на дзень, бо нечакана сыдзе гнеў Пана, і ты загінеш у часіну помсты. Не спадзявайся на несправядлівае багацце, бо яно нічым табе не дапаможа у дзень нядолі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Szczęśliwy człowiek, jaki spodziewaється na Pana. Szczęśliwy człowiek, jaki spodziewaється na Pana. Szczęśliwy człowiek, jaki nie chodzi za radой безбожnych i nie wzychodzić na szlach grzesznych i miż na śmieszników nie zasiadaje. Ale w zakonie Pana Jego asaloda, nad nim rozważają dzień i unoczy. Szczęśliwy człowiek, jaki spodziewaється na Pana. I on będzie jak drzewo posadzone koło wodnego potoku, jakoje plod przynosić u swój czas. I liście jego nie wianie, a все, что он czynić jemu udajется. Szczęśliwy człowiek, jaki spodziewaється na Pana. Nie taki los bezbożnych, jany jak miakina, что ветер разносить, bo wiedaje Pan szlach sprawiedliwych, a droga bezbożnych zaginie. Szczęśliwy człowiek, jaki spodziewaється na Pana. Alleluja, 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 alleluja. Przyjmijcie Słowo Boże nie jak człowieczanie słowa, ale что есть на самой sprawie jak Słowo Bożeje. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус сказав своїм учням: «Хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христове, сапраўды кажу вам, не стратить своєї узнагороди. А хто спакусить одного з малих гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш было б, каб павесілі яму на шыю млынавы камень і кінулі яго ў мора. Калі спакушае цябе рука твая, адсячы яе. Лепш табе калекаю ўвайсці ў жыццё, чым з 2 рукамі ісці ў гіену, у агонь непагасны. І калі нага твая цябе спакушае, адсячы яе. Лепш табе ўвайсці ў жыццё кульгавым, чым з 2 нагамі быць кінутым у гіену. І калі вока тваё цябе спакушае, вырві яго. Лепш табе з адным вокам вайсці ў валадарства Божае, чым маючы 2 вокі быць кінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Бо кожны будзе пасолены агнём. Соль добрая, але калі соль стане прэснай, чым вы яе прыправіце? Майце соль у сабе і жывіце між сабою у супакоі. Гэта слова Пана.
Chwała Tobie, Chryste. Милане Христе Пану, дорогие браты и сестры, в сьогоднішнім Євангелії ми чуємо слови з устав Єсуса Христа, які не зовсім легко зрозуміти, а ще тяжей їх прийняти. Бо чуємо доволі сурові слова. Коли твоя рука спокушає тебе, отсечи ее. Коли нога альбо вока тебе спокушає, отсечи их, бо лепш тебе без одной ноги, руки альбо вока войти в владарство Божие, чим быть кинутым у гиену вогненную. Дорогие браты и сестры, Иисус ставить высокие потребования до тих, хто хоче йти за ним, до тих, хто хоче називатися Його учнем. І, напевно, Ісус не хоче, щоб ми шкодили своєму здоров'ю, але в таких сурових і моцних словах хоче підкреслити і припомнити, що ми повинні навчитися відкидати від себе, покидати усе те, що може нас привести до греху. Нават калі гэта штосьці, да чаго мы вельмі прывязаныя, што нам прыносіць якуюсьці прыемнасць, можа нават якуюсьці карысць. Але калі гэта штосьці, альбо нават хтосьці аддаляе нас ад Езуса Хрыста, спакушае нас і вядзе да граху, то мы павінны гэта адсунуць ад сябе. І, дарагія браты і сёстры, мы не повинны імкнуться тільки до того, що приносить нам матеріальну користь тут у нашому земному житті, але перш за все повинні пам'ятати про наше життя вічне і імкнуться до того, що нас веде до цього вічного життя. І Ісус доволі радикальний у своїх потребуваннях. Дорогі брати і сестри, справді, такі слова нам тяжко вельми прийняти, бо добра нам атрымліваецца прымаць слова Езуса, словы, якія згаджаюцца з нашымі думкамі, якія згаджаюцца з нашым жыццём. Але калі гэтыя словы патрабуюць ад нас чагосьці, калі заахвочваюць нас да адмовы ад якісьці прыемнасцяў, то вельмі часта мы гэтыя словы не хочам прыняць і нават не хочам іх чуць. Так, дорогие браты и сестры, мы повинны памятать об том, что науку Иисуса Христа, Его Евангелие, мы повинны принимать цалком, альбо значить, мы его не принимаем зовсім. Не можно выбирать из Евангелия только то, что нам подобается, але мы повинны принять его цалком таким, як его дає нам Єсус Христос. І сапраўды часам Езус каже складаныя да прыняцця словы, хоць бы можам прыпомніць сабе словы Езуса, калі ён кажа аб тым, што той, хто хоча захаваць сваё жыццё, то яго страціць, але той, хто страціць яго па прычыне Евангелія, захавае яго. Браты і сёстры, аднак мы павінны памятаць, што гэтыя патрабаванні, якія ставіць Езус Христос, робіць не для таго, каб нас у чымсьці абмежаваць, але робіць гэта з любові, для таго, каб мы ўзрасталі ў Яго ласцы, каб мы больш станавіліся падобнымі да Яго, бо Езус Христос сам першым паказаў нам прыклад, як жыць Евангеліем, як жыць гэтымі ўсімі нормамі і парадамі, якія Ён дае. І больш таго, Езус абяцае, што той, хто прымае Евангелие, хто жыве ім, той не страціць свае ўзнагароды. Узнагароды не тут, у жыцці гэтым зямным, але ўзнагароды вечнага жыцця і валадарства Божае, якое не можа параўнацца ні з якімі дабротамі тут зямнымі. І, дарагія браты і сёстры, калі мы стараемся жыць згодна з Евангеліем, калі мы стараемся выконваць усё тое, да чаго заахвочвае нас Езус Христос, то мы ўсё больш і больш становімся падобнымі да Яго. Мы ўсё больш узрастаем у Яго любові. Мы павінны імкнуцца да таго, каб усё наше жыццё, матывам нашага жыцця была любоў,
каб усё тое, што мы робім, мы рабілі з любові, так як гэта рабіў сам Езус Христус. І тое, што мы чулі ў пачатку сённяшняга Евангелія, каб мы умелі дапамагчы патрабуючаму чалавеку, хоць напаіць кубкам вады, як кажа Езус, але рабіць гэта з любові, не спадзяючыся нічога атрымаць за гэта ад іншага чалавека, бо толькі тады мы будзем мець узнагароду у нашага нябеснага Айца. А з іншага боку, сёння Езус перасцерагае нас перад тым, каб мы не былі спакусай, не ўводзілі ў спакушэнне іншых людзей, каб мы не былі прычынай граху іншага чалавека. А на жаль, дарагія браты і сёстры, часам так здараецца, што мы сваімі паводзінамі, сваімі прыкладам свайго жыцця, замест таго, каб вясці іншых да Бога, наадварот перашкаджаем ім у гэтым, таму што іншы чалавек бачыць, як мы жывем, бачыць прыклад нашага жыцця, і калі яно не згодна з Евангеліем, а мы называем сябе хрысціянамі, вучнямі Хрыста, то чалавек можа расчаравацца ў Евангеліі, так і не пазнаць і не знайсці шлях да Хрыста. Таму, дарагія браты і сёстры, сёння, слухаючы словы Евангелія, варта падумаць аб тым, па-першае, які я даю прыклад для іншых людзей. Перш за ўсё для сваіх самых блізкіх, для сваіх дзяцей, для сваіх родных. Ці я з'яўляюся добрым прыкладам хрысціянскага жыцця для іх? Ці, гледзячы на мяне, на маё жыццё, іншы чалавек можа ўбачыць ува мне Хрыста, бо да гэтага мы пакліканы. А з іншага боку, таксама маліцца і прасіць Бога аб тым, каб мы стараліся жыць заўсёды і ўзрастаць у любові, каб мы прымалі, імкнуліся да ўсяго да таго, што вядзе нас да Хрыста, і адкідвалі са свайго жыцця ўсё тое, што нам перашкаджае жыць у еднасці з ім. Амен. Да нашага небеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго мілаванага Сына узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб быў для сучаснага свету крыніцаю супакою хрысціянскай надзеі. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся аб хуткім выздараўленні, патрэбных ласках і пецы Маці Божай для папы Францішка. Цябе просім. Молімся за святароў, законнікаў і законніц, каб іх жыццё сведчыла пра вартасць хрыстовага ўбоства. Цябе просім. Молімся за тых, хто жыве ў нястачы і беднасці, каб Бог паказаў ім сваю міласэрнасць праз шчодрасць і апеку іншых людзей. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб паверылі Богу, што іх цярпенне мае вечную каштоўнасць і можа садзейнічаць навяртанню грэшнікаў. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія рыхтуюцца да першай святой камуніі, таксама за іх сем'і, бацькоў, каб Бог адарыў сваім благаслаўленнямі ўсімі патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Ніны Кутко, першую гадавіну пасля смерці, Тануту Падбярэўскую, 9-й месяц пасля смерці, Владзіміра Падгайскага, 17-ю гадавіну пасля смерці, Тадэвуша Падгайскага, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб Эўхарыстыя была для нас крыніцаю ласкі і збаўлення. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб нашыя сэрцы былі здольныя прыняць Твае дары праз Хрыста, Пана нашага. Jezus nam daje zbawlenie, Jezus nam daje spokój, daje oślom swoje maleni, Jezusa sławić głos mój, Jezus moc moja, moja pieśnia i zbawlenie, wieczny władar. Всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, моц моя, моя песня избавление, вечный валадар. Всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнула сумление, мне руку
рук упадал, шлях до неба показал. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, з належною пошаною складаючи найсвятейшую ахвяру, покорно Тебе просим, капена была Тебе на хвалу, а нам на збавление, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим угору сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Ладно, это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага, праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разом з імі ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеяны по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі,
святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Panie dobry jak chleb, будь прославлony повсюдnym Kościołem, bo tak безмерно Ty полюбил нас, безмерно Ty полюбил нас. Ty chleb помножил на пустыне Божа, как мы у шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тех, что вечно быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным Kościołem, bo tak безмерно Ty полюбил нас, безмерно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди,
Zaspiela niwa, pachnie świeżym chlebem, haj алтаром землявся наша буде, а хліб комунія і тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославлений повсюдним костелом, бо так безмерно Ты полюбил нас, безмерно Ты полюбил нас. Молимся. Усемогутний Боже, учені, каб ми досягнули збавлення, задаток якого отримали в гэтым сакраменте, праз Христа Пана нашого. Amen. Дякую всім за супольну молитву. Подчас гэтай святой мши прийміть тепер Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce,
a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.